Кароль Якаў зрабіў сваю дзяржаву самай магутнай і багатай. Справамі каралеўства ён жыў многія дзесяцігоддзі, а сям'і не займеў. І калі падабралася пара перадаць трон надзейнаму, разумнаму, шчыраму і добраму пераемніку, стала зразумела, што знайсці такога зусім няпроста. Дзякуючы твору вы пазнаёміцеся з героямі, якія адкрываюць для вас таямніцы жыцця ў замку, а незвычайныя прыгоды нікога не пакінуць раўнадушным. А яшчэ у канцы кнігі вы зможаце знайсці гульню квест «Шахматная каралева». Выканаўшы яго умовы, вы атрымаеце сюрпрыз.